Крыж збавлення, крыж одины, где прибитый был безвинный, як ягнятка найтишейший, наш Збавитель наймилейший. З древа збавцы кроў стякае, наши грахи змывае. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Сьогодні ми прославляємо тріумф крижа, переможного знака Ісуса Христа, у яким здійснилася справа нашого збавлення. Наші очі сьогодні керуємо на криж, святкуючи свято узвишення Святого Крижа. Вітаю вас щиро в цей святочний недільний день на супольній Евхаристії, якою складаю інтенції померлої святої пам'яті Михаїла Войнюш у першу годовину його смерті, а так само за усіх померлих сімей Войнюш. Просим доброго Бога, каб одарив їх життям вічним у Божим володарстві. Так само, як супольність у жалобі, хочемо молитися у інтенції нашого князя пробаща Яна, просить його для його душі Божу милосердність. Каб добрий Бог, пробачаючи йому провини, одарив життям вічним у Божим володарстві, за його послугу нашої супольності, за те, що разом з нами крочив до збавлення, до якого вже нас попередив, одійшовши до вічності. Для того так само захвачу вас до молитви інтенції князя пробаща Яна. А на початку Святої Мши перепросим Пана Бога за наші грехи, щоб ми з чистим серцем могли удільничати у супольній молитві. Сповідаючи Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятішую, завсюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який бере
себе грехи свету, Змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету. прими моление наше, яки сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Спрадвечный Боже, Ты послал на свет Своего одинородного Сына, каб праз Яго смерть на крыжы усе люди атрымалі избавление. Учини, каб мы на земле глубей познали таемницу откупления и были годны отрымать яе плену в небе. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Амен. Читання книги Лічбаў. У тыя дні людзі у дарозе пачалі губляць цярплівасць. Яны казалі супраць Бога і супраць Маісея: навошта вывелі нас з Егіпту, каб мы памерлі ў пустыні, бо нема хлеба, нема вады, і надакучыла нам гэта нікчэмная ежа. Тады паслаў Пан на людзей ядавітых змеяў, якія кусалі народ, і шмат людзей з Ізраіля памерлі. Прыйшлі людзі да Маісея і сказалі: згрэшылі мы, бо казалі супраць Пана і супраць Цябе. Памаліся да Пана, каб Ён аддаліў нас ад нас змеяў. І памаліўся Маісей за народ. І сказаў Пан Маісею: зрабі сабе змея і павесь яго на жэрдзі. Тады кожны укушаны, калі паглядзець на яго, застанецца жыць. І зрабіў Маісей меднага змея і ўзняў яго на жэрдзі. А калі ядавітая змея кусала чалавека, ён глядзеў на меднага змея і заставаўся жывы. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Не будем забывать про справы Пана, не будем забывать про справы Пана. О мой народ, слухай закон мой, схилите свои уши до слов моих устнаў. У приповестях я открою свои усны и расскажу про таямницы давнего веку. Не будем забывать про справы Пана. Калі Пан забіваў іх, тады яго шукалі. Вярталіся і зноў шукалі Бога і ўспаміналі, што Бог яго скала, што найвышэйшы Бог іх збаўца. Не
забывать про справы Пана, или сливили ему своими устнами, и языками своими хлусили ему. Их сердце не были шчырыя з ім, и не захоўвалі верность Яго заповету. Не будем забывать про справы Пана, але Бог милосердный, Ён дараваў ім несправядлівасць і не знішчаў іх. Ён часто адварочваў гнеў свой і не запальваў усёй лютасці сваёй. Не будем забывать про справы Пана. Читання послання святого апостола Павла до Филиппянов. Езус Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потрібним бути наровні з Богом, але вирахся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей, і з вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухмяним аж до смерті, смерті крижової. Тому Бог узвысил його, и дал ему имя поднад усялякое имя, каб на имя Иисуса схилялись кожное колено створения небесных, земных и подземных, и каб можно язык вызнавал, что Пан нам есть Иисус Христос, деля хвалы Бога Отца. Это Слово Божие. Кланяемся Тебе, Христе, и благословляем Тебе, бо праз крыж свой Ты свет откупил. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. За Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Chwała Tobie, Tobie. Panie. U той czas Jezus сказал Никодему: «Ніхто не ўзышоў на неба, акрамя таго, хто зышоў з неба, Сына Чалавечага. І як Маісей узвысіў змяю ў пустыні, так павінен быць узвышаны Сын Чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Поважане у Христі, брати і сестри, сьогоднішнє свято звертає нашу увагу на крыж. Наші очі скеровані на цей знак нашого збавлення. На крыж, який з'являється парадоксальним інструментом збавлення, вибраним праз Бога, каб даць адказ на зло, якое увайшло ў гісторыю чалавецтва. Евангельскі ўрывак, аднак не кажа напрамую пра той сродак катавання, які быў прыменены да Езуса з Назарэту. Бог так полюбіў
гэты свет, што аддаў сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог сына свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз яго. Гэтыя радкі сённяшняга Евангелія паводле Яна падсумоўваюць усю гісторыю збаўлення і нагадваюць пра тое, чым кіруецца Бог, прымаючы удзел у падзеях жыцця асобных людзей, цэлых народаў і ўсяго свету. Бог, які ёсць любоў, не можа мець іншага матыву для сваіх дзеянняў, чым любоў. На крыжы аб'явілася паўната Божай любові да чалавека. Умілаваная мудрасць Евангелія, мудрасць крыжа, якую гэты свет лічыць глупствам, як сцвярджае святы Павел. На жаль, і сёння гэты свет лічыць глупствам мудрасць крыжа. А крыж з'яўляецца знакам нашага збаўлення, на якім здзейснілася для нас адкупленне. Быць вучнем Езуса Хрыста значыць несці паважаны свой крыж, падобна таму, як Ён узяў крыж нашага збаўлення на свае плечы. Быць вучнем Езуса Хрыста значыць несці свой крыж, не саромецца крыжа. Нясенне крыжа, да якога заклікае Езус, гэта ў першую чаргу не нейкая асаблівая аксцэза і гераічнае шуканне дадатковых цяжараў, а прыняцце тых выклікаў, з якімі мы непазбежна сустракаемся ў нашым жыцці, як неабходнай часткі шляху нашага збаўлення. Гэта паважаная рэалістычная адмова ад чаканняў, што жыццё павінна быць заўсёды прыемным спацарам. Паважаныя, мы павінны памятаць, што крыж мы павінны прымаць у жыцці, прымаць і несці разам з Хрыстом. Цяжкая сямейная сітуацыя, непаразуменне, насілле ці алкагалізм блізкіх, разбітыя сем'і, агрэсіўныя і несправядлівыя адносіны ў грамадстве, на месцы працы ці суседзямі, цяжкае эканамічнае становішча. Вось што можа быць нашым крыжам. Але таксама нашым уласныя слабасці, грахі, заганы, ад якіх пакуль што не можам цалкам пазбавіцца, залежнасць, няўменне дараваць, прымірыцца і любіць па-сапраўднаму. Гэта таксама духоўны крыж. Ёсць гэтыя крыжы матэрыяльныя, але ёсць таксама гэтыя крыжы духоўныя. Мы пакліканы не імкнуцца любым коштам пазбегнуць болю і цярпення, бо яны ёсць у кожным жыцці, але падобна Езусу ўспрымаць цярпенне як частка нашага шляху і вучыцца ад Пана той любові, якая пераўзыходзіць чалавечыя стандарты, бо сапраўды не шукае свайго. Гэта шлях Пасхі, шлях да зямлі абяцанай, да ўваскрасення разам з Хрыстом. Калі мы бяром крыж, мы крочым гэтым шляхам Пасхі, крочым да зямлі абяцанай, да вечнасці, да ўваскрасення разам з Хрыстом. Не можа быць уваскрасення без крыжа. Аб гэтым павінны мы памятаць, дакладна памятаць. Крыжам мы пазначаны ад самага нараджэння у моманце святога хросту.
І крыж нас будзе суправаджаць у апошні крок нашага жыцця. Крыж будзе стаяць на гробе на наших гробах. Крыж – это знак нашего збавлення. Без крыжа Христосового не может быть уваскресення. Калі сёння глядзім на Хрыста укрыжаванага, нам варта памятаць, што так, як для Яго, наш крыж не сама мэта і не праклён, а наш спосаб быць падобнымі да Пана з вераю, што несучы свой крыж, мы ідём за ім, а не за ўласнымі вузкімі інтарэсамі. Калі мы бяром крыж Хрыста, мы ідём за ім, не крочым за інтарэсамі гэтага свету, які аддаляе крыж Хрыста ад нас. Для Езуса крыжовы шлях стаў шляхам любові да канца, спосабам перамагчы зло і смерць. У гэтай перамозе, у перамозе ў васкрасенні мы ўдзельнічаем, калі ідзем за нашым збаўцам, беручы прыклад з Яго, беручы таксама уласны крыж штодзённага жыцця. Няхай жа Ён надзеліць нас сваёй ласкай, каб мы умелі браць свой штодзённы крыж і несці яго з любоўю. Сённяшняе свята узвышэннем Святого Крыжа чарговы раз прыпамінае аб гэтым знаку нашага збаўлення. Крыж павінен быць у нашым жыцці, у жыцці нашых сем'яў, у нашых дамах, у нашых гарадах, у вёсках, пры дарогах, каб мы бачылі, былі свядомыя нашай веры, што мы вучні Езуса Хрыста. Крыж таварышыць павінен у жыцці кожнага з нас. Не павінны бегчы ад крыжа, але павінны бегчы к крыжу, трымацца моцна крыжа Езуса Хрыста, знаку нашага збаўлення. Бо без крыжа няма ўваскрасення. Паважаныя ў Хрысце браты і сёстры, знаходзімся ў тых днях, у гэтым смутку, жалобе, але крыж дае нам надзею на ўваскрасенне, на жыццё вечнае. І Касцёл чарговы раз нас заклікае і прыпамінае аб малітве за нашых памерлых, за тых, якія ўжо папярэдзілі да вечнасці. Малітва – найцэннейшы дар для нашых блізкіх памерлых. Не забываймо об этом. Крыж таварышыць павінен кожны дзень у нашым жыцці. Это нецярпенне. Это знак, які дае нам магчымасць уваскрэснуць, асягнуць уваскрэсенне, ісці да гэтым шляхам Пасхі, ісці да гэтай зямлі абяцанай, да вечнасці. Няхай жа наш Збаўца надзеліць нас сваёй ласкай, каб мы умелі браць свой крыж, не сароміліся і неслі яго з вялікай любоўю і адказнасцю. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, адзінароднага, Айца народженага усімі вякамі, Бога, ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народженага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба
і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амén. Праз Єсуса Христа, який, помираючи за нас на крижі, вислужив нам збавлення, з довіром узнесем до Бога нашої покорної молитви. Молимся за всіх дітей Святого Костьола, каб яны яднали своє життя з крижем Христа і, дякуючи гэтаму, атрымали удел у Яго з мертвых паўстанні. Тебе просим. Слухай нас, Пане. Молимся за Святого Айца, каб ён, обвяшчаючи людям правди, віри, открывал их сердце надеяние Божьей ласки. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто присвятил свое життя Богу, каб ішли яны за Єсусом шляхом крижа и стали удельниками Его хвалы. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь нашей країни, каб яна шанувала криж Христа, знак Божьей любові до чоловіка. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в інтенсі Святой Мши за померлого Михала Войнюш у першу годовину його смерті, за всіх померлих сім'ї Войнюш, каб добрий і милосердний Бог одарив їх життям вічним у Божому володарстві. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашого ксенза Пробаша Яна, каб добрий і милосердний Бог одарив його життям вічним. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутних, каб ми углядалися у Христосовий криж і черпали з його моц для християнського життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ти спаслав світу свого Сина, каб Ён откупив нас праз смерть на крижі. Вислухай наші молитви праз Христа, Пана нашого. Амен. Пане, Ти бачиш, криж Твой не минаю. Пане, Ти бачиш, до крижа імкнуся, з болем і скрухой на криж позираю, до трона Бога на землі імкнуся. Ставши под крижем, стомлений собою, прагну я у серці нести криж заўсёды, каб не глуміўся ворог надо мною, каб крочыць шляхам правды і свободы. Не заслужив я ласки суцяшення, бо вельмі довго от Тебе ховався. Ти, Пане, кликав до моего сумлення, а я у темрі мовчки заставався.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай нас очистить от ущих провинов, ахвяра Твоего Сына, який на алтари крижа знішив грахи усього світу, який живе і володарить на веки вечные. Амен. Пан з вами, З Духом Твоїм угору серцем, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче, усемагутны, вечны Божа. Ты пастанавіў збавіць чалавечы род на дрэве крыжа. З райскага дрэва узяла пачатак смерць. З дрэва крыжа мы атрымалі новае жыццё. Вораг, які перамог нас у раі на дрэве крыжа, быў пераможны Христом, Панам нашым. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля повния хвали Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І Он, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта великая таемница веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прища хвали. Успоминаючи смерть и из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его у любови разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули у надії на воскрешение, про померлого Михаила и про усіх, хто у Твою ласce дошел з этого свету, и дозволи им убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, уедности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами, усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ими мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Божа Ойча, всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празуще веки вечные. Амен. Пам'ятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокойной ночи. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету,
Woś baranek Boży, woś той, хто бере на себе грехи światu, благословлене, покликане на вечеру ягоную. Panie, ja nie warty, kab Ty, ale скажи только слова, будет оздоровленная душа моя. Пред Паном нашим станьмо на колени, честь найвищейшу дай Йому люд вірний, моцаях вяри, збавчає крижовой, Йон сам приходить у своей любови. На грех и слабость племени Адама Бог милосердный с литостью спогляну простаямницу слова утілавлення дав свого сина грешним на збавлення. Збавці офяра надалі триває, у Евхаристії Єсус пробиває, боский учитель заповедав учням, каб дар збавлення стало несли людям. Ми на алтар хліб і віно складаєм, слови Христа святар знов вимовляє, гетия дари Духом от Святого перемяняє в тіло і кров Христову. Для хлеба з неба отчиняймо серце, Йон найсвятейшим нездарма зоветься. Им не только моц дає Бог людям, Сина дає нам, им щасливі будем. Молимся. Умацованные на святой гостине, покорно просим Тебе, Пане Иисус Христе, приведи до славы из мертвых повстания Твоих верных, яких Ты одарил новым життям прасах вяру, складеною на древе крижа, які живеш і володариш
на ўсе векі вечныя. Amen. Похваленный Иисус Христос. И веков. Amen. Уважаемые браты и сестры, переживаем 24-ю звычайную неделю, так само сегодня свято узвышення Святого Крыжа. На пачатку неприємні новини, напевно, все вже добре ведаємо. Пару днів тому не стало нашого ксенза Пробашча, ксенза Яна Воронецька, дійшов до вічності по узнагароду. Тому особливий спосіб у гэтых днях пам'ятаємо і молимося за його. Распарадак развітання з целом спачыла ксенза Пробашча будзе наступны заўтра ў панядзелак вечарам о 18 гадзіне. Спатканне цела спачыла святара тут у касцёле. Пасля памолімся ружанец, нешпары. І о 19 гадзіне будзе святая імша. Пасля ад 21 гадзіны будзе начное чуванне, малітвы пры трумне святара да самай раніцы. І парадак гэтага начного чування ёсць распісаны на табліцы аб'яваў. Таксама пры выхадзе з касцёла, на дзвярах. Калі ласка, зазнаёмцеся, але гэта не азначае, што толькі гэтыя колы ружанцовыя вызначаныя на гэту гадзіну. Запрошаныя ўсе, каб развітацца, каб памаліцца за свайго пробашча, каб аддаць пашану для яго. Пасля ў аўторак раніцы у 7:30 ютрань, у 8 гадзін раніцы будзе святая імша. Пасля развітання са спачылым пробашчам і перавоз трумны з целам у Мікелеўшчыну, дзе будзе пахаваны наш ксёндз пробашч. Святая імша там адбудзецца о 13 гадзіне у парафіяльным касцёле, адведзеным на Свяцейшай Панны Марыі. Запрашаем да ўдзелу тут, у ашмянах, у набажэнствах пахавальных, таксама у Мікелеўшчыну, калі хто мае магчымасць сваім транспартам, калі не, то і будзе магчымасць арганізаваны аўтобус, можна запісацца ў парафіяльным магазинчыку, каб ведаць колькасць, колькі нас паедзе туды, таксама каб зарганізаваць гэты транспарт. Паважаныя, напэўна, варта знайсці хвіліну, каб памаліцца, каб прыйсці тут. Але таксама, каб і паўдзельнічаць у пахаваннях там у Мікелеўшчыне, калі будзе у кагосьці такая магчымасць, каб таксама і памаліцца, і ведаць, дзе будзе спачываць наш ксёндз пробашч. І з гэтай нагоды заўтрашняя святая імша пераносіцца на 19 гадзіну. У аўторак раніцай святой імшы на 9 гадзін не будзе складковай. Тыя, хто запісваў інтэнцыі сваіх памерлых, святая імша будзе цэлебравацца вечарам у аўторак о 18 гадзіне. Таму запрашаем. Таксама з гэтай нагоды панядзелак і аўторак не будзе катэхезы, але распачаўся катэхетычны год і нагадваем, што катэхеза абавязковая для ўсіх класаў. Расклад катэхезы вывешаны на дошцы аб'яваў. Ужо ад серады катэхеза нармальна будзе. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем заўтра ў панядзелак успамін маці Найсвяцейшай Панны Марыі Балеснай у 8:30 гадзінкі, пасля святая імша. О 15 гадзіне будзе малітва вяночкам да Божай міласэрнасці і святая імша аб міласэрнасць для нас і для ўсяго свету. У аўторак успамін святога Карнелія, папы і Кіпрыяна біскупа, мучаніка. У чацвер успамін святога Станіслава Косткі, законніка. У суботу успамін святога Андрэя Кімтэагона, прэзбітара Паўла Чон Хасана і паплечнікаў-мучанікаў. У чацвер традыцыйна святая гадзіна ад 23 гадзіны і да поўначы запрашаем на супольную малітву. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Маствілішках о 14 гадзіне. Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Гружэўскі Мар'ян, 75 гадоў, ксёндз пробашч Ян Варанецкі, 34 гады. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць. Вечны адпачынак дай ім, Пане, Світло вічне, нехай їм світить, нехай відпочивають у супокої вічне. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А світло вічне, нехай їм світить, нехай відпочивають у супокої вічним. Амінь.
Та віром ново розпочати тиждень і всю нашу парафіальну супольність, Маті Божа Ясногорська, Твоя обороні даємося. Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленням нашим. І від усялякої злої пригоди вибавляй нас завсюди. Панна хвалебна і благословленная, о Пані наша, опікунка наша, сутішальниця наша, Ти заступниця наша. Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас. Мария Пані Ясногорська, Молись за нас. Мария Пані Ясногорська, Молись за нас. Мария Пані Ясногорська. Молись за нас. Дякуємо для ксенза Павла за цэлебрацыю гэтай святой імшы, за скіраванае Слова Божае. Просім удзяліць нам благословення Божае. Паважаныя, правда, калі ў радзіне хтось памірае з блізкіх, то збіраецца ўся радзіна. Называемся сям'я парафіяльная, радзіна парафіяльная. Адышоў да вечнасці наш пробаш, ксёндз Ян, святой памяці. Поэтому маем абавязак, маем свядомасць, што асірацелі, не маем нашага пробаша. Поэтому не толькі знойдзем час, але прыйдзем, каб маліцца, каб выразіць нашу пашану, удзячнасць праз нашу прысутнасць, праз нашу супольную малітву. Як ксёндз вікарый, ксёндз Роман казаў, што можна яшчэ больш азнаёміцца з інфармацыяй на дашке аб'яваў. Поэтому заахвочваем і таксама, каб трываць супольна як сям'я парафіяльная, каб адчуваць эту жалобу у нашай супольнасці парафіяльнай. Прыміце Божае благословленне. Пан з вами, За Духом Твоим, нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу. Ангел Панський звістував Панні Марії, і почен вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus.
святого